Гатама. Паблізу горада Саватхі раскінуўся сад Джатавана, які багаты купец Анатхапіндзіка, адданы прыхільніку звышанага Будды, падарыў яму і яго паслядоўнікам. Кожнае дзіця ў горадзе Саватхі ведала імя ўзвышанага Будды, і ў кожным доме заўсёды было чым напоўніць жабрацкую чашу маўклівых вучняў Гатамы. Гэтае месца паказвалі ўсе, у каго два юныя аскеты распытвалі пра Будду, усе, ад каго яны чулі пра месцазнаходжання Гатамы. І калі яны прыбылі ў Саватхі, у першым жа доме, у дзвярэй якога яны спыніліся, жабруючы, ім прапанавалі ўвайсці і падзяліць трапезу. Яны ўвайшлі, і Сіддхартха спытаў жанчыну, якая прынесла ім ежу: «Дазволь, о великадушная, дазволь даведацца ў цябе, дзе шукаць нам высокапаважанага Будду? Бо мы два саманы з лясоў, і мы прыйшлі, каб убачыць дасканалага і ўспрыняць вучэнне з яго вуснаў». І сказала жанчына: «Сапраўды, у патрэбным месцы вы апынуліся, саманы з лясоў. Ведайце ж, у Джатаване, у садзе Анатхапіндзікі, знаходзіцца ўзвышаны. Там зможаце вы, вандроўнікі, правесці ноч. Там дастаткова места для незлічоных паломнікаў, якія прыходзяць сюды, каб слухаць вучэнне з яго вуснаў». Узрадаваўся Гавінда і, напоўнены радасцю, усклікнуў: «Мы дасягнулі нашай мэты, і шлях наш скончаны. Скажы нам, маці вандроўнікаў, ці ведаеш ты яго, Будду, ці бачыла ты яго сваімі вачыма?» Сказала жанчына: «Шмат разоў я бачыла ўзвышанага. Колькі разоў я бачыла, як ён ідзе па вуліцы, у жоўтым плашчы, заўсёды маўклівы. Бачыла, як працягвае перад дзвярыма дамоў сваю місу за міласцінай, таксама моўчкі, як потым нясе яе поўную назад». Гавінда быў у захапленні і гатовы быў яшчэ доўга пытацца і слухаць, але Сіддхартха даў яму знак ісці далей. Яны падзякавалі і пайшлі, і ім нават не даводзілася пытацца дарогу, таму што нямала паломнікаў і манахаў з абшчыны Гатамы накіроўваліся ў Джатавану. Сябры дабраліся туды ўжо ноччу, але і пасля іх усё прыходзілі і прыходзілі новыя пілігрымы. Чуліся галасы, нядаўна прыбылыя пераклікаліся, патрабавалі арганізаваць ім начлег. Два звыклыя да жыцця ў лесе саманы хутка і бясшумна адшукалі сабе лагчынку і заснулі там да раніцы. Калі ўзнялося сонца, яны са здзіўленнем убачылі, як многа іх, які вялікі натоўп вернікаў і зацікаўленых начаваў тут. Па ўсіх сцяжынках цудоўнага саду прагульваліся манахі ў жоўтай вопратцы, групамі ў адзіночку сядзелі яны пад дрэвамі, пагрузіўшыся ў сузіранне, або вялі духоўныя размовы. Цяністы гай, напоўнены людзьмі, нагадваў вулей, які кішыць пчоламі. Большасць манахаў з чашамі для міласціны накіроўваліся ў горад, каб сабраць ежы для дзённай трапезы, адзінай на ўвесь дзень. І сам прасветлены Будда таксама звычайна хадзіў раніцай па міласці. Сіддхартха пазнаў яго адразу, быццам Бог паказаў яму пальцам. Сціплы чалавек у жоўтай манаскай расе ціха ішоў па дарожцы з жабрацкай чашай у руцэ. «Глядзі», – ціха сказаў Сіддхартха Гавіндзе, – «гэта ён, Будда». Гавінда ўважліва паглядзеў на манаха ў жоўтай расе, які, здавалася, нічым не адрозніваўся ад соцень іншых, але неўзабаве і Гавінда зразумеў – гэта ён. І яны пайшлі ўслед за ім і глядзелі, не адрываючы вачэй. Не спяшаючыся, паглыбіўшыся ў роздумы, ішоў Будда сваім шляхам. Яго спакойны твар не быў ні радасным, ні сумным. Здавалася, ён ледзь-ледзь усміхаецца ўласным думкам. Не спяшаючыся, спакойна, са схаванаю смешкаю, чымсьці нагадваючы вялікае дзіця, ішоў Будда. Гэтак жа ступаў, гэтак жа насіў вопратку, як усе яго манахі, па тых жа самых дакладных правілах. Але яго твар і яго хада, яго спакойна апушчаны позірк, спакойна апушчаная рука і нават кожны палец гэтай рукі выказвалі мір,
выказвалі дасканаласць, нічога не шукалі, нікога не імітавалі, пяшчотна дыхалі незатуманеным супакоем, незатуманеным святлом, неадчувальным мірам. Так ішоў Гатама, накіруючыся да горада, каб сабраць міласціну, і абодва саманы беспамылкова пазналі яго па дасканаласці яго спакою, па спакою вонкавага выгляду, у якім не было ні следу мітусні, жаданняў, высілкаў, перайманняў, толькі святло і мір. «Сёння мы ўспрымем вучэнне з яго вуснаў», – сказаў Гавінда. Сіддхартха не адказаў. Яго мала цікавіла вучэнне. Ён не спадзяваўся знайсці ў ім нешта новае, паколькі ён, як і Гавінда, неаднойчы ўжо праслухаў змест гэтага вучэння, хоць і перададзенае праз другія і трэція рукі. Яго цікавіў сам прасветлены. Уважліва глядзеў ён на Гатаму, на яго галаву, на яго плечы, на яго ногі, на яго спакойна апушчаную руку. І яму здавалася, што кожная фаланга кожнага пальца гэтай рукі была вучэннем, выказвала, выдыхала, вывяргала, выпраменьвала праўду. Гэты чалавек, гэты Будда быў праўдзівы да найдрабнейшага руху яго мізенца. Ён быў святы. Ніколі ні да каго не адчуваў Сіддхартха такой пашаны, такой любові, як да гэтага чалавека. Яны ішлі за Буддай да самага горада, і потым моўчкі вярнуліся назад, бо самі ў гэты дзень вырашылі ўстрымацца ад ежы. Яны бачылі, як вярнуўся Гатама, бачылі, як у коле сваіх вучняў прымае ён ежу, і птушка б не насыцілася б тым, што ён з'еў, бачылі, як аддаляецца ён зноў пад шаты мангавых дрэваў. І ўвечары, калі спякота спала і ўсе ў лагеры ажывіліся і сабраліся разам, яны пачулі вучэнне Будды. Яны пачулі яго голас, і ён таксама быў дасканалы, поўны дасканалага спакою, поўны міру. Гатама казаў пра пакуты, пра паходжанне пакутаў, пра шлях вызвалення ад іх. Павольна і ясна лілася яго спакойная прамова. Пакутай было жыццё, поўны пакутаў быў свет, але знойдзена выратаванне ад пакутаў. І здабудзе яго той, хто пойдзе шляхам Будды. Мякка, але цвёрдым голасам гаварыў узвышаны, вучыў 4 асновам, вучыў 8-рычнаму шляху. Цярпліва ішоў ён звыклым шляхам разважанняў, прыкладаў, паўтораў. Спакойна і ясна ліліся гукі яго голасу над тымі, хто слухаў, як святло, як зорнае неба. Калі Будда скончыў сваю прамову, ужо спусцілася ноч. І тады выступілі наперад многія паломнікі і абвясцілі жаданне далучыцца да вучэння і папрасілі прыняць іх у абшчыну. І Гатама прыняў іх, сказаўшы: «Вы чулі вучэнне, цяпер яно вам адкрыта, уступайце ж і ідзіце ў святасці, і рыхтуйце канец усім пакутам». І нечакана выступіў наперад сарамлівы Гавінда і сказаў: «Я таксама хачу далучыцца да ўзвышанага яго вучэння». І ён папрасіў прыняць яго ў абшчыну, і быў прыняты. Адразу ж пасля гэтага, калі Будда адышоў адпачываць, павярнуўся Гавінда да Сіддхартхі і з горыччу сказаў: «Сіддхартха, не прыстала мне рабіць табе папрокі, але мы абодва слухалі ўзвышанага, абодва ўспрынялі вучэнне. Гавінда чуў вучэнне, Гавінда далучыўся да яго. А ты, высокапаважаны, хіба не пойдзеш і ты шляхам выратавання? Ты сумняваешся? Ты яшчэ будзеш думаць?» Сіддхартха як быццам прачнуўся ад сну, пачуўшы голас Гавінды. Доўга ўглядаўся ён у яго твар. І потым ціха, голасам, у якім не было насмешкі, сказаў: «Гавінда, сябар мой, вось ты і зрабіў гэты крок, вось ты і абраў свой шлях. Заўсёды, о Гавінда, быў ты маім сябрам, заўсёды ты ішоў на адзін крок ззаду мяне. Часта я думаў, ці зробіць калі-небудзь Гавінда гэты крок без мяне, у адзіночку, па клічу ўласнай душы.
Што ж, вось ты і стаў мужчынам і сам выбіраеш свой шлях. Ты здолееш прайсці яго да канца, о сябар мой. Ты зможаш здабыць выратаванне. Гавінда, не зусім яшчэ зразумеўшы сэнс сказанага, паўтарыў тонам нецярпення сваё пытанне. «Скажы ж, даражэнькі мой, прашу цябе, скажы мне, бо не можа быць інакш, і ты, мой вучоны сябар, ты ж таксама далучышся да ўзвышанага Будды». Сіддхартха паклаў руку на плячо Гавінды. «Ты чуў маё блаславенне, о Гавінда, я паўтару яго, ты здолееш прайсці свой шлях да канца, ты здабудзеш выратаванне». І тады зразумеў Гавінда, што сябар пакідае яго, і, зразумеўшы гэта, заплакаў. «Сіддхартха!» – усхліпваў ён жаласна і мякка казаў яму Сіддхартха. «Не забывайся, Гавінда, ты цяпер належыш да саманаў Будды. Ты адмовіўся ад радзімы і ад бацькоў, адмовіўся ад паходжання і ўласнасці, адмовіўся ад сваёй волі, ад жаданняў, адмовіўся ад сяброўства. Так кажа вучэнне, так хоча ўзвышаны. Так пажадаў ты сам. Заўтра, о Гавінда, я пакідаю цябе». Доўга яшчэ блукалі сябры па гаю, доўга ляжалі яны і не маглі заснуць. Зноў і зноў чапляўся Гавінда да сябра, каб той сказаў яму, чаму ён не хоча далучыцца да вучэння Гатамы, якія памылкі ён у гэтым вучэнні знаходзіць. Але кожны раз Сіддхартха адказваў яму адно і тое ж. «Супакойся, Гавінда, выдатнае вучэнне ўзвышанага. Як мог я знайсці ў ім памылку?» Раніцай адзін з вучняў Будды, адзін з найстарэйшых яго манахаў, прайшоў па садзе, склікаючы ўсіх пачаткоўцаў, хто далучыўся да вучэння, каб апрануць іх у жоўтыя расы, даць першыя ўрокі і пазнаёміць іх з абавязкамі іх новага становішча. І Гавінда, быццам адрываючы частку душы, абняў яшчэ раз сябра свайго юнацтва і далучыўся да доўгай чарады новабранцу. А Сіддхартха, паглыбіўшыся ў думкі, пайшоў праз гай. І там яму сустрэўся Гатама, узвышаны, і Сіддхартха з павагай прывітаў яго, і такі поўны дабрыні і спакою быў позірк Будды, што юнак набраўся адвагі і папрасіў у шаноўнага дазволу пагаварыць з ім. Моўчкі кіўнуў Гатама яму ў адказ. Сказаў Сіддхартха: «О, учора, о узвышаны, пашчасціла мне пачуць тваё дзіўнае вучэнне. Я прыйшоў разам з сябрам здалёк, каб пачуць яго. І вось мой сябар выказаў жаданне далучыцца да цябе і застацца з табою. А я зноў працягну шлях маіх падарожжаў». «Як пажадаеш», – сказаў шаноўны ветліва. «Занадта смелыя мае словы», – працягваў Сіддхартха, «але я не хацеў бы пакінуць узвышанага, не сказаўшы яму адкрыта маіх думак. Ці дазволіць мне, шаноўны, яшчэ на некалькі імгненняў прыцягнуць яго ўвагу?» Моўчкі кіўнуў Будда яму ў адказ. І сказаў Сіддхартха: «О, шаноўны, адно больш за ўсё ўразіла мяне ў тваім вучэнні. Усё ў гэтым вучэнні зразумела да дасканаласці, усё абгрунтавана, дасканалым ланцугом паказваеш ты сусвет, вечным ланцугом, які нідзе і ні ў чым не перарываецца, які складзены з прычынаў і вынікаў. Ніколі не рабілася гэта так відавочна, бо ніколі не было гэтак бясспрэчна даказана. О, як радасна заб'ецца ў грудзях сэрца ўсякага брахмана, калі, зірнуўшы скрозь тваё вучэнне, ён убачыць свет у бездакорнай дасканаласці, яго ўнутраных сувязяў, ясным, як крышталь, які не залежыць ад выпадковасці, не залежыць ад багоў. Ці добры ён, ці дрэнны, ці жыццё гэта пакуты або радасць, няхай пакінем гэта па-за межамі, магчыма, гэта і неістотна, але адзінства сусвету, узаемасвязь усяго таго, што адбываецца, зліццё ўсяго вялікага і малога ў адзін паток, урэчышча аднаго закона прычыны, станаўлення і сканання, вось тое яркае святло, якое выпраменьвае тваё узвышанае вучэнне. Але паглядзі, о дасканалы, на сваё вучэнне, і ты ўбачыш, што гэтая сувязь, гэтая паслядоўнасць усіх рэчаў усё ж перарываецца ў адным месцы. Праз адну маленькую шчыліну накіроўваецца ў гэты свет адзінства нешта чужое,
нешта новае, нешта такое, чаго раней не было і што не можа быць выяўлена ці даказана. Гэта твоё вучэнне пра пераадоленне сусвету, пра выратаванне. Але з-за гэтай танюсенькай трэшчынкі, з-за гэтага маленькага адступлення увесь вечны, увесь сусветны закон зноў разбураецца. Прабач жа мне, што я выказваю гэтае запярэчанне. Спакойна, нерухома стаяў Гатама, слухаючы яго. І вось ён загаварыў дасканалы, сваім добрым, сваім ветлівым і ясным голасам. Ты чуў вучэнне, сын Брахмана, і хвала табе, што ты так глыбока разважаў над ім. Ты знайшоў у ім нейкую прарэху, нейкую памылку. Падумай жа яшчэ над ім. Але дазволь засцерагчы цябе, о той, хто прагне ведаў, ад процьмы меркаванняў і ад спрэчак пра словы. На меркаванні нельга абаперціся. Яны могуць быць прыгожыя ці агідныя, разумныя ці дурныя. Кожны можа прытрымлівацца іх і можа іх не прымаць. Вучэнне ж, якое ты чуў ад мяне, гэта не меркаванне. І мэта яго не ў тым, каб растлумачыць свет таму, хто прагне пазнання. Мэта вучэння іншая. Яго мэта – выратаванне ад пакутаў. Вось тое, чаму вучыць Гатама. І нічаму іншаму. «Не гнявіся ж на мяне, о ўзвышаны», – сказаў юнак. «Не для таго я гэта казаў, каб спрачацца з табою, спрачацца пра словы. Сапраўды ты маеш рацыю, меркаванне слабая апора, але дазволь мне сказаць яшчэ толькі адно. Ні на імгненне я не ўсумніўся ў табе, ніводнага імгнення я не сумняваўся, што ты, Будда, што ты дасягнуў той мэты, той найвышэйшай мэты, да якой імкнуцца столькі тысяч брахманаў і сыноў брахманаў. Ты знайшоў вызваленне ад смерці, ты ішоў да яго сваім уласным шляхам, шляхам шуканняў, і на гэтым шляху ты знайшоў яго, праз думкі, праз сузіранні, праз медытацыі, праз спазнанне, праз прасвятленне, але не праз вучэнне. І ніхто, такая моя думка, о ўзвышаны, ніхто не знойдзе вызвалення праз вучэнне. Нікому, о шаноўны, не зможаш ты ў словах паведаміць, у вучэнні распавесці і расказаць, што адбылося з табою імгнення твайго прасвятлення. Многае змяшчаецца ў вучэнні прасветленага Будды. Многіх вучыць ён праведна жыць, пазбягаць зла. Аднаго толькі не змяшчае такое яснае, такое дастойнае вучэнне. Яно не змяшчае таямніцы таго, што перажыў сам узвышаны. Ён адзін сярод сотняў тысяч. Вось тое, пра што я падумаў, што я зразумеў, калі слухаў тваё вучэнне. Вось чаму я працягнуў мае падарожжы. Не для таго, каб шукаць іншае, лепшае вучэнне, бо я ведаю, такога няма, а для таго, каб, пакінуўшы ўсе вучэнні і ўсіх настаўнікаў, самому дасягнуць сваёй мэты або памерці. Але не раз яшчэ ўзгадаю я, о ўзвышаны, той дзень і тую гадзіну, калі мае вочы бачылі святога. Вочы Будды спакойна глядзелі долу, спакойна свяціўся дасканалай абыякавасцю яго непранікальны твар. І павольна сказаў дастойны: «Няхай жа думкі твае не будуць памылковымі. Няхай дасягнеш ты сваёй мэты, але скажы мне, ці бачыў ты натоўп маіх саманаў, маіх шматлікіх братоў, якія выказалі сваё жаданне далучыцца да вучэння? І ці думаеш ты, чужы саман, што для іх усіх лепей было б пакінуць вучэнне і вярнуцца да светскага жыцця і людскіх усцехаў?» «Далёкі я ад падобных думак», – усклікнуў Сіддхартха. «Няхай застаюцца яны ўсе ва ўлоне твайго вучэння, няхай дасягнуць яны сваёй мэты. Не мне вырашаць чужы лёс. Толькі за сябе аднаго я мушу вырашаць, мушу выбіраць, мушу адмаўляцца. Вызваленне ад свайго я шукаем мы саманы, о ўзвышаны. Калі б я зараз стаў адным з тваіх вучняў, о дастойны, то, баюся, маё я здабыла б толькі выгляд спакою, толькі ўяўнае заспакаенне і вызваленне.
Тады як на самой справе яно працягвала б жыць і расці, бо тады і вучэнне, і маё паслушанне, і мая любоў да цябе, і абшчына монахаў зрабілася б маім я. Ледзь усміхаючыся, з непахіснай яснасцю і прыязнасцю зірнуў Гатама ў вочы чужынцу і ледзь прыкметным жэстам развітаўся з ім. «Мудры ты, о саман», — сказаў дастойны. «Мудра умееш ты казаць, мой сябар. Беражы сябе ад празмернай мудрасці». Будда аддаляўся, але позірк яго і гэтая паўсмешка засталіся назаўсёды ў памяці Сіддхартхі. «Я яшчэ не бачыў ніводнага чалавека, — думаў ён, — які б вось так глядзеў, усміхаўся, гаварыў і сядзеў так павольна. Я хацеў бы, каб і я мог гэтак жа праўдзіва глядзець, так усміхацца, сядзець, спрачацца, так свабодна, годна, так стрымана і адкрыта, так па-дзіцячы і так загадкава. Так шчыра глядзець і гаварыць можа толькі чалавек, які здолеў пранікнуць у глыбіні сваёй душы». «Аднаго чалавека я бачыў, — думаў Сіддхартха, — аднаго адзінюткага, перад якім я павінен быў апусціць вочы. Ні перад кім іншым я больш не апушчу вачэй, больш ні перад кім. Ніякае вучэнне ўжо не прыцягне мяне, раз вучэнне гэтага чалавека мяне не прыцягнула. Абкраў мяне Будда, — думаў Сіддхартха, — шмат скраў у мяне, але яшчэ больш ён мне падарыў. Ён скраў у мяне майго сябра, таго, хто верыў у мяне, а цяпер верыць у яго, хто быў маім ценем, а цяпер стаў ценем Гатамы. Але ён падарыў мне Сіддхартху, мяне,